Дорогие сябры, дорогая молодь, рады видать вас, меня молодь БНР, а так само старшині молодь БНР Андрюся Кречки. Найперш хочу вам подякувати за то, что тут собрались люди, которые хочуть дзейнічаць, которые готовы раскрывать дзеля перамоги, дзеля перамен в нашей краине. Это вельми важно, потому что я ведаю, что такое ствараць организацию. Я думаю, что и Павел Зеленец, это справа зусім не лёгкая. Как подкрэсліў Зміцер, это справа рызыкоўная. Вас будуць абвінавачваць, некаторым, напэўна, на жаль, прыйдзецца шмат чым ахвяраваць часам і не дай Божа свабоды. Але у выніку вы ўсе атрымаеце унікальнейшы досвед. Досвед, які немагчыма набыць нідзе ў іншым месцы, ні ў однай краіне свету. Досвед змагання за свабоду. Чалавек, які аднойчы адчуў недахоп свабоды і адчуў, якую значнасць яна мае для яго самарэалізацыі, для яго жыцця, для яго станаўлення, ён ніколі ўжо не стане на шлях несправядлівасці. Як сказаў Альбер Камю, з несправядлівасцю альбо змагаюцца, альбо супрацоўнічаюць. Я спадзяюся, што ў гэтай зале сабраліся тыя, хто з несправядлівасцю будуць змагацца. Бо тыя, хто змагаюцца з несправядлівасцю, тыя будуюць не толькі сваё жыццё і сваю будучыню, але і будучыню сваёй краіны, робяць будучыню для сваіх дзяцей і для сваіх унукаў. Это тое, што робім мы з вами. Я вельмі рада, што тут шмат новых людзей. Я шчыра вам зычу, каб да вас далучаліся новыя і новыя людзі. Каб это былі людзі з розных гарадоў, вёсачак. Я прывёў 15 месяцаў у застенках вайсковых сярод простых салдацікаў. Мы размаўлялі пра ўсё, і пра палітыку, і пра веру, і пра грамадскае жыццё, і пра культуру, пра ўсё на свеце. Я чуў, наколькі гэтыя людзі патрабуюць інфармацыі, наколькі ім патрэбна, каб да іх прыйшлі. Трэба да іх ісці, трэба ехаць. Трэба рабіць там выбарчыя кампаніі. У Менску рабіць выбарчую кампанію не мае сэнсу, таму што няма кого агітаваць. Усе і так ненавідзяць Лукашэнку, і ў выпадку неабходнасці, калі мы іх змабілізуем, будуць на плошчу. А ў маленькіх вёсках скажыце слова, за вами прыйдуць новыя тысячы новых людзей. І вот трэба да гэтых людзей дайсці. Таксама я вам зычу, каб кожная ваша дзейнасць, кожная ваша акцыя пачувалася на прынцыпе эфектыўнасці. Каб не было тое, чым вырашаць старэйшыя, тое, чым вырашаць іншыя некаторыя моладзевыя арганізацыі, тое, што мы робім акцыю дзеля акцыі, кампанію дзеля кампаніі. Трэба ўсё ацэньваць пункты эфектыўнасці. Усё павінна мець канкрэтную задачу. Калі мы паставілі на прэзідэнцкія выбары перамагчы і скінуць гэта чортавы рэжым Лукашэнкі, то трэба гэту мэту выконваць. І трэба гэта дасягаць. І не прымаць ніякіх кампрамісаў. Але я нікому з вас не жадаю потрапіць у застенкі, ні турнірныя, ні вайсковыя. Няма там чаго рабіць. Калі кажуць, што армія скончыць зрабіла мужчыну, значыць, да гэтага двух балаців. Таму што атрымаць досвед, вядома, атрымаеш досвед, але атрымаць па моладзі таксама карысны досвед, такі ў арміі робіць. Але ці патрэбны ён нам, ці патрэбны ён вам. Дастаткова, я думаю, што вы дастаткова чулі, дастаткова ведалі, што такое турма, што такое войска. І старайцеся дзейнічаць так, каб ваши акции были эффективные и каб яны не тянули за собой репрессию. Но самое каштоўнае, что есть у вас, что есть у нас разом с вами, это люди. И трэба берагчы адно аднаго. У войску вельмі добра адчуваецца сяброўства. У войску вельмі добра разумелі, што такое сапраўдныя сябры. Мне былі добрыя такія сябручкі, якія мы там жартавалі разом, чыталі там, а на наступны дзень яны ішлі да зампаліта і здавалі. Разумееце? І толькі некалькі чалавек заўсёды заставаліся на маім боку. Здавалася, я з усімі сябрамі, але толькі некалькі засталіся вернымі сябрамі да канца. Дык вось цаніце сапраўдных сяброў. Аддзяляйце сапраўдных сяброў ад прыхвачнікаў, ад прыніпал, ад здраднікаў, даносчыкаў і гэтак далей. І выпадковых людзей. Самае галоўнае выпадковых людзей. Зычу вам поспехаў, клёну, натхнення і разам з моладдзю плённай супрацы і перамоги. Перамоги на выборах, перамоги у галовах, перамоги на плошчы. Живи,